Па сутнасці, дырэктарам прызначыў сябе сам. А з гэтага моманту давайте трошкі падрабязней. Вось, бо была такая сітуацыя, што я тады сядзеў у закрыстай, нейкія справы вырашаў у парафіі на Залатой Горцы, і да мяне прыйшлі у госці вось наш прэзідэнт нашага радыё Вячеслав вось і Яўгенія. І так з самага парогу запыталіся, ці не захацеў бы я нейкім чынам заняцца радыё Марыя ў сувязі з тым, што яны... Так, адразу. Так, бо ў сувязі з тым, што яны цяпер вось атрымоўваюць дазвол на дзейнасць. Вядома, гэты дазвол з'яўляецца рэгістрацыяй вось нашага аб'яднання. Вось. Гэта не дазвол дзейнасці беспасрэдна радыё, гэта не карта СМІ, гэта рэгістрацыя радыё як арганізацыя, такое аб'яднанне, некамерческае аб'яднанне, якое мае права арганізоўваць праграмы і так далей, і так далей. І запрапанавалі гэтым заняцца у сувязі з тым, што ведалі, што маю неабходную адукацыю, каб гэта ўсё распачаць. Досвед таксама. І я говорю, добра, згаджаюся, толькі нейкім чынам трэба таксама тутай гэта ўсё согласаваць з нашым арцыпастарам, на што яны сказалі, што гэта ўжо ўсё адбылася, а яны прыйшлі запытацца ў мяне ўжо. Говорю, ну добра, а пазней звярнуўся і кажу нашаму арцыпастару, арцыбіскупу, ксяндзу біскупу, арцыбіскупу Тадеушу Кандрусевічу, што вось занялся, ці можна атрымаць паперак афіцыйны. Он говорить, ну ідзі, говорить, да нашага канцлера, няхай табе напіша. Толькі я не ведаю што, ты, говорить, падыктуй, прынесі мне, а я уже падпішу. Вось і так адбылася, што па сутнасці дырэктарам назначыў самого сябе сам. Вось, калі так браць пад увагу гэтыя ўсе юрыдычныя аспекты нашай справы. І мы распачалі спачатку у сувязі з тым, што не было ввогуле месяца, не было ніякай тэхнікі, не было нічога, акрамя вось самого жадання нейкім чынам гэта распачаць. Ніколі не займаўся беспасрэдна вяшчаннем у інтэрнэце, ніколі не займаўся радыё, больш вучыўся на тэлебачанне, на аператара, рэжысёра тэхнік відэо, і з гэтым меў дачынення. Таму першы крок, які я зрабіў, гэта трэба было сесці папросту за падручнікі. Дзе знайшлі, хто дапамог? А ніхто. Звярнуўся перш за ўсё да прадстаўніка наша беларускага радыёкультура, вось Віктара Кісціня, які з'яўляецца нашым парафіянінам на Залатой Горцы, ён таксама арганіст, і ён працуе. І вось першыя крокі адносне таго, што павінна быць можа, што павінна, тут так не справа тэхнічная, а перш за ўсё справа вось гука і так далей, гэта ён. Другая справа, прыйшлося ездзіць па знаёмых і пазычаць мікрафоны, тэхніку, мікшеры, і тут таксама ён вельмі шмат дапамог, бо перш за ўсё ён даў практычна ўсё на сам пачатак. Вось. І першая такая трансляцыя адбылася ўжо 1,5 месяца пазней. Я ўжо у сувязі з тым, што вучыўся таксама трохі раней на праграмістаў, сервер удалося запраграміраваць. Тут хацеў бы з гэтага месца падзякаваць нашаму спадару Віталіку Палінеўскаму, з якім разам сядзелі па ночах, папросту па ночах сядзелі і пробавалі разам праграміраваць этот сервер, каб ён вяшчаў, каб хоць радыё некае паўстала. Я памятаю, як ён у 4 ночы, 4:30 уже такі на нервах увесь, кажа, все, не магу больше. І взяў ровар, а прыехаў да мне да хаты на ровары, взяў ровар і паехаў. А я сидзеў далей пробаваў гэта. І ў канцы канцоў 9:30 раніцы званю яму, а ён уже спіць, а я званю. І 9:30 раніцы я кажу, ведаеш, удалося, запрацавала. А он кажа, як? Я говорю, не ведаю. Не ведаю як, але запрацавала. Вось. І першыя 3 месяцы, 4 месяцы, у сувязі з тым, што ў нас не было ні студыі, ні тэхнікі, нічога, трансляцыя вялася, такая пробная трансляцыя вялася ў мяне са спальні. Просто стаяла 3 камп'ютара, і з гэтых камп'ютараў вялася трансляцыя. І цікавая такая справа,
у нас ёсць спадар Ян. Я люблю гэтую гісторыю. Давайте падзелімся з нашымі радыёслухачамі. І быў спадар Ян, які, калі я паехаў на імшу, вось, а ён застаўся прыбіраць у хаце. Вось. І прыбіраў там таксама у мяне, і я кантралірую пасыл, то значыць сігнал, які выходзіць з касцёла дзеля таго, каб чуць, ці ідзе трансляцыя імшы ці не. І тут я чую, што не толькі трансляцыя, але ввогуле радыё адключылася. Я звоню до пана Яна, кажу, пані Яні, хіба прибирали, може зачапили якийсь там проводок і так далі, і так далі. Він каже, ну так, ну нешта тут і так, ось. Я говорю, треба хутенько включати гэты камп'ютери, бо тут радіо і так далі. Ну і ён уключив, все запрацювало, я вертаюся до хати, а він мені розповідає, каже, ведаєте, ойче, я тут пилісошу, гляжу, 3 комп'ютери працюють. Думаю, навошта вони ж стільки електроенергії вже? Говорить, тут я взяв і виключив. Вось. І па сутнасці Радыё Марыя можна было выключыць адзін прыціскам камп'ютара тады. Цяпер таксама, калі ў нас электраэнергіі няма, то ўсё. Ну, ёсць яшчэ УПС, якія 10 хвілін даюць магчымасць папрацаваць. Вось. Хаця пішаць. Тут така ўжо в эфір выйсці складана, бо яны пішаць. Добра, гэта такі пачатак. Скажыце, калі ласка, што ж за гэты год такога ў нас адбылося? І чым можна ганарыцца? Перш за ўсё націск я бы хацеў пакласці на тое, што прыйшлі да нас вось служыць вельмі такія людзі, вельмі якасныя, вельмі такія моцныя, плённыя і так далей. І тутай хацеў бы, ну, ты вярнулася. Гэта, я думала, вы пра валанцёраў, а вы тут пра нас. Пра супрацоўнікаў. Пра супрацоўнікаў. Вось, прыйшла Марына. То, значит, прыйшла, пан Бог яе прывёў. Вось, маці Божая неяк. Бо сапраўды вельмі клапатліва была справа, вельмі праблематычна было, і сітуацыя тутай была ўжо, як кажуць, за горло нас брала, і тутай раптам Марына прыйшла. І я сапраўды ў гэтым бачу Божы знак, Божы провід. Калі б можна было б камеру развярнуць і ўвогуле ўсім нашым радыёслухачам паказаць нашу прыгожую рэжысёрку, ведаеце, сябры, я памятаю, як мы сапраўды штурмавалі неба сваімі малітвамі на ружанцы, заўсёды маліліся аб тым, каб з'явіўся у нас гукарэжысёр, і я, і тыя, хто прыходзілі ў студыю, нашыя валанцёры. А аднойчы мы атрымліваем такі імэйл, у якім напісана такое рэзюмэ, што вам не перадаць. І я думаю, моя думка была толькі такая, ці хопіць у нас рэсурсаў, каб плаціць такому чалавеку. Вось. І тут я дзякую Богу. Наступная асоба, якая да нас прыйшла, гэта наш інжынер-тэхнік. Гэта Александр. І я сапраўды таксама дзякую, бо таксама у гэтым моманце павінен сказаць падзяку, выказаць падзяку пану Богу і Марыі, бо гэта таксама яе справа, бо вельмі шмат людзей, з якімі сустракаўся, вельмі шмат размоваў было, і заўсёды был той клопат, што няма адпаведнага чалавека, які бы быў здольны нейкім чынам вось скамутаваць? Не скамутаваць. Усё, што ёсць, нейкім чынам ведаць. Чаму? З тэхнічнага боку. Бо гэта і камп'ютар, і праграміраванне, і сувязь, і радыёсувязь, і тэлефанічная сувязь, і правады, і, адным словам, тут така, па сутнасці, 6 розных спецыялістаў павінна быць. І Александра ведаю даўно ўжо, бо ён, па сутнасці, міністрант, які служыў заўсёды ў мне вось у касцёле, і неяк так пачалі размаўляць, а потом думаю, так ён ж мне дапамагаў увесь час на радыё, чаму ён не можа працаваць? А што у вас ніколі думкі не ўзнікала раней яго запрасіць? Справа ў тым, што я ўвесь час успрымаў Александра як чалавека вельмі занятага, бо у яго разнастайнасць зацікаўлення таксама вельмі вялікая, вось, тым больш, што ён вучыцца, і вось ён дапамагаў нам праграміраваць нашы вось гэтыя Wi-Fi прылады таксама. Студыю. Так вось, і менавіта тады, калі прыехалі сюды інжынеры усталёўваць нам новую студыю, у меня появілася думка, а чаму не? Александр больш-менш разумее, і запытаўся, ці ён згодны, вось, ён згадзіўся. Ён згадзіўся, і ведаеце, вось гэта наступная справа, якая адбылася ў гэтым годзе. Гэта новае абсталяванне. Новае абсталяванне, якое мы тут атрымалі. Новае абсталяванне, якое трэба было распазнаць, усталёўваць, тым больш, што вельмі часта, трэба прызнаць, вельмі часта гэтае абсталяванне, яны робяць агульнае ва ўсім свеце. Аднолькавае для ўсіх. А нам тутай вырашылі нешта іншае зусім дзеля таго, каб паэксперыментаваць.
Ці можна такое вось абсталяванне і ўсім іншым прапанаваць. І вядома, што тут трэба было мець мясцовых дастаткова на высокім узроўні тэхнічнай адукацыі. Вось, і столькі гларыфікацыі, скажем так, хвальбы нашага тэхніка інжынера я па сутнасці яшчэ не чуў ад іншых вось тэхнікаў там агульнай святы. Так, гэта італьянцы хвалілі, і мала таго, яны аб гэтым не ведаюць, але пасля таго, як яны ўсё уладкавалі, падключылі, настроілі так далей, вось, бо ведаеце, з італьянцамі вельмі цяжка дыскутуецца, і вось калі яны нейкім чынам сабе нешта запланировали, вельмі цяжка іх пераканаць, каб яны змянілі нешта іншае. Вось, то мы з Александром так, яны паехалі, а мы так все зрабілі для сябе, пад сябе ўжо. Інакш кажучы, перарабіць тое, што сапраўды зроблена, гэта складана часамі, бо лягчэй заўсёды спачатку. Вось, Александр змог гэта ўсё перарабіць, не глядзячы на нішто. Ну і не ведаю, ці да свайго стыда павінен прызнацца, што я ўжо пад вось гэтым позіркам тэхнічным уладаннем і так далей перастаў ввогуле часамі разумець, што адбываецца. Так і не трэба ўсё разумець дырэктару. Ну, так, справа ў тым, што як спачатку гэта ўсё арганізоўваў, рабіў сам, спаваў нават тыя друцікі і так далей, то цяпер уже губляюся зусім. Нават не ведаю, як і што. Цяпер уже ёсць каму паяць, вы ўжо можаце іншым займацца. Вот. Да нашага гукарэжысёра таксама было такое першае пытанне, узгадваю, калі Марына прыйшла, ці яна ўмее паяць. Ці далучыцца да гэтай агульнай справы паяння. Вось. Наступная справа, якая нас таксама сустрэла ў гэтым годзе і дапамагла нашай станцыі стаць больш прафесійнай, узрастаць і ў якасці гучання, і таксама пашырацца, гэта мабільныя станцыі нашага радыё, якія мы таксама мелі магчымасць набыць. Вось, яны дазваляюць нам трансляваць, лучыцца з усім светам, з вёсак, з дзеравень, з гарадоў, з усяго свету, пры ўмове, што там ёсць інтэрнэт, альбо мабільны, альбо звычайны. Мы можам папросту ехаць туды і трансліраваць. Гэта таксама такі вялікі плюс, які нам, скажам так, дапамагае злучацца з нашымі радыёслухачамі ўжо на месцу беспасрэдна. Гэта таксама тыя трансляцыі, якія адбываюцца з розных месц. Была такая сітуацыя, калі мы выязджалі пад Пінск, адтуль вялі трансляцыю, з Буцлава вялі трансляцыю, Лагішын, так, Буцлаў. Маю надзею, што калі Бог дасць гэтую магчымасць, а час дазволіць, будзем таксама пашыраць гэтыя магчымасці нашых трансляцый. Ведаеце, колькі было трансляцый святых імшаў за гэты год? Не. А я ведаю, мы палічылі 730. Ого. Гэта разам з трансляцыямі выязнымі, таксама з тымі трансляцыямі святых імшаў, якія ў нас кожны дзень ёсць. Бачыце, 730. Ты пры камп'ютары больш сядзіш там. Іх атрымліваецца 2 на дзень. Ну так, часамі больш, калі выязныя улазяць нейкім чынам. Прыкладна 730, так. Вось. Наступна таксама у нас з'явілася магчымасць, тэхнічная магчымасць агучваць розныя мерапрыемствы. Гэта значыць, што калі у вас нейкім чынам ёсць канцэрты, сімпозіумы ці яшчэ нешта, Радыё Марыя мае такую магчымасць, такую услугу агучыць гэтыя ўсе мерапрыемствы. Гэта тое, што павінна ісці ў эфір, ці гэта асобная такая галіна? Гэта можа быць усё разам. Гэта можа быць так, як, напрыклад, была цяпер асвячэнне ў Рудзінску касцёла благаслаўлення, то мы адначасова рабілі і ў эфір, і адначасова агучвалі ввогуле ўсё у самім касцёле. Таксама маем. Маем таксама цяпер тэхнічную магчымасць запісу ці дыскаў, ці нейкіх канцэртаў, ці груп, ці ў студыі, ці нават на выездзе. І такім прыкладам такого запісу гэта было супольны такі праект «Вяночак да Божай міласэрнасці», які мы рэалізавалі разам з хорам «Глорія» мінскай архікатэдры імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Калі мы выехалі з тэхнікай, і там у касцёле іх запісалі, таксама выдалі дыск. Дарэчы, гэтыя спевы можна заўсёды пачуць у нас на нашым радыё. Так. Вось. Ну і трэба заўважыць таксама, што такім плюсам яшчэ нашага радыё тое, што павялічваецца колькасць радыёслухачоў. Вось. Можа, не шмат, але павялічваецца, і дай Божа, каб далей павялічвалася. Вось.
У гэтым годзе таксама мы распачалі падарожжа па парафіях Беларусі. Вось. Пакуль што мы былі толькі ў 2 парафіях. Гэта... У рамках мы былі ў 2 у рамках так, гэтага праекту. Так мы ўжо выязджалі. Так, мы выязджалі ў іншыя, але тут акурат праект запазнання з Радыё Марыя і таксама у сувязі з тым, што Радыё Марыя праект гэта чалавечы і грошы, фінансы патрэбны на гэта, а фінансіруюць гэта нашы валанцёры, звычайныя людзі, якія нас слухаюць, то вось менавіта такія выезды даюць нам магчымасць сабраць таксама фінансы, ахвяраванне на дзейнасць нашага радыё, каб яно працавала. І таму была ўжо такая вось магчымасць гэта рэалізаваць у архікатэдральным касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі, а таксама у парафіі святога Яна Хрысціцеля ў Серебрянку ў Мінскі. Маю надзею, што таксама яшчэ да канца гэтага года мы таксама будзем мець магчымасць выехаць у іншыя парафіі. Хаця гэта, не скажу, складана, асабліва персанальна для мяне складана ў сувязі з тым, што нядзеля для святара... Душпастарская. Так, душпастарская, а у мяне яшчэ ёсць парафія, у якой я як душпастар, як пробаш павінен быць у нядзелю. Таму вось гэта ўсё скласці разам заўсёды складана. Але маю надзею, што Маці Божая дапаможа. Вось. Таксама распрацавалі і далей распрацоўваем прыладу слухаць нашу радыё, бо ў сувязі з тым, што вяшчаем у інтэрнэце, вельмі складана часамі, асабліва старэйшым людзям, слухаць нас праз камп'ютар альбо праз тэлефон. Таму распрацавалі вось прыладу, наш Александр у гэтым прымаў беспасрэдны ўдзел, прыладу, якая дазваляе падключацца беспасрэдна пад Wi-Fi і проста слухаць. Гэта невялічкая калонка, дзе ёсць толькі адзін націск і гук. Вось громкасць гуку. Падключаецца пад Wi-Fi дамашні і ёсць магчымасць таксама слухаць. Далей распрацоўваем дзеля таго, каб палепшыць якасць, і цяпер уже ідзе цифравая якасць уже ў ЦАПе. Я разумею, што гэта нічога па сутнасці для цябе не значыць. Так, бо я па-іншаму. Але, быць можа, тыя нашыя радыёслухачы, хто ведае трохі ў тэхніцы, разумее, што цифравая якасць гука, яна намнога лепшая, ніж аналагавая, і тутай памniejшыўся памер таксама гэтага ўсяго, вельмі малы стал, але таксама палепшылась і гук. Вось. Гэта калі мы кажам пра тэхнічную частку. Пра тэхнічную частку. Таксама распрацавана было, дзякуючы нашай супольнай сям'і Радыё Марыя, сусветнай сям'і, распрацавана прылада для Android і таксама для iOS, то значыць для Apple. Вось, слухаць Радыё Марыя можна цяпер... Гэта новая, бо гэта новая, так. Гэта вось дакладна 3 дні таму назад для Android. Чым яна адрозніваецца ад старой? У старой былі праблемы, таму што яна злучалася вельмі часта беспасрэдна з нашай старонкай, і слухаць было абмежаваная магчымасць слухаць, таму што сама сістэма тэлефона вельмі часта папросту выключала. Попадала ў так званы стан сну дзеля таго, каб забяспечыць батарэю. Цяпер нам удалося гэта абайсці. Вось гэты такі вось манкамент, недахоп. І цяпер новая гэтая прылада дае нам магчымасць на новых тэлефонах, пачынаючы ад сістэмы 4.1, слухаць гэта. Но тут ёсць таксама некаторыя такія таксама недахопы. На жаль, яны існуюць. Гэта няма магчымасці слухаць на планшетах, якія не маюць магчымасці тэлефанаваць. Калі гэта вялікія планшеты, якія, напрыклад, ужываюцца таксама на андроідзе, і яны не маюць унутранага тэлефону, так званай магчымасці тэлефанаваць, то, на жаль, наша прылада папросту не будзе усталявана. Таму яна была распрацавана спецыяльна для тэлефонаў. Чаму? Бо на планшетах спакойна можна ўвайсці на старонку і спакойна слухаць на старонцы ўжо. Зразумела. Вось. Наступна... Тое, што ў нас адбываецца, я ўжо не буду казаць пра гэтыя колькасці праграм розных і так далей, бо новыя праграмы таксама з'яўляюцца, і ахапіць гэта заўсёды складана. Хацеў бы толькі заўважыць, што у трансляцыі святых імшаў у нас месца. Вось, перш за ўсё, это Жодзіна. Жодзіна, якое таксама вось гучыць і сапраўды... Марыяне, калі вы нас чуеце, мы перадаем вам прывітанне і віншуем вас таксама з днём народзінаў Радыё Марыя. Вось, і тым больш, што тут у гэтым моманце хацеў бы падзякаваць
ксяндзу, пробашчу вось жодзінскай парафіі не толькі за прыхільнасць, але таксама за арганізаванне вельмі вялікай, прыгожай, якаснай святой літургіі. Распавядзіце, чаму вы так кажаце нашым радыёслухачам? Ага, бо аднойчы была такая сітуацыя, калі у нядзелю у 11 гадзін я пільнаваў вось менавіта таго моманту, ці ўключыцца, ці не ўключыцца гэтая трансляцыя з Жодзіна дзеля таго, каб пазней уручную гэта ўключыць, калі нейкім чынам аўтаматычна вось будзе збіты рэжым. І ў нейкім моманце схапіўся, вось так падскачыў, пабег да камп'ютара ўключаць, бо мне здавалася, што нічога не пайшло і трэба хуценька нешта змяняць, што чарговая песня пайшла. Нібыта спеў пайшоў. Так, песня некая гучыць, добрай якасці і так далей, вельмі прыгожая. Вось, на што я, ведаючы, якія трансляцыі адбываюцца часамі, і як гэта складана часамі вось гэтую якасць спеву, включаю, гляжу, не, трансляцыя пайшла. Я сапраўды быў здзіўлены, што настолькі якасна вось прыгатавана святая літургія, якасны спеў, прыгажосць гэтага ўсяго і так далей, так далей. Таму вось хацеў бы падзякаваць сёння ўсёй парафіі вось санктуарію Маці Божай Фацімскай у Жодзіне. Вось. Таксама ёсць трансляцыя ў нас цяпер з архікатэдральнага касцёла. Мы таксама падключыліся. На жаль, тыя трансляцыі, якія ў нас адбываліся раней, гэта трансляцыя, перш за ўсё, з Лошыцы, з парафіі Лошыцы ў Мінску, вось перастала ў сувязі з тэхнічнымі праблемамі. Карацей кажучы, у нас папросту згарэў там ретранслятар. Спаліўся. Так. І ў сувязі з усімі тымі ремонтамі, якія адбываліся ў парафіі вось на Свяцейшай Тройцы, там таксама вось было перасталі мы трансляваць адтуда святую літургію. Вось. Гэта тое, што ў нас цяпер ёсць. Цяпер, можа, адносне некаторых планаў варта паразмаўляць. Ці яшчэ нешта ты можаш дабавіць за гэты год? Ну, я толькі хацела дадаць пра тое, што вось, напрыклад, наконт малітваў мы тут палічылі з Марынай і таксама з нашымі валанцёрамі, колькі ж у нас малітваў у прамым эфіры было, бо мне падаецца, што гэта тое, што перавагу можна аддаць першае месца па такой значнасці, што малітва яна займае першае месца ў прамым эфіры радыё Марыя, што кожны, хто сядзіць адзін дома, можа ўключыць і адчуваць сабе ў супольнасці і маліцца разам. Так вось гэтых малітваў, святых ружанцаў і вяночак да Божай міласэрнасці больш-менш было 462 у прамым эфіры. Канешне ж, радыёслухачоў, званкі, інтэнцыі гэта палічыць увогуле немагчыма. Але мы ўсе ведаем, што гэта было сапраўды шмат. Калі ж яшчэ казаць пра валанцёраў, без якіх увогуле радыё Марыя не можа існаваць, можам казаць пра тое, што у нас іх больш 40. Тыя, хто робіць праграмы, хто нам дапамагае на выездах, хто падтрымлівае нас неяк матэрыяльна, хто ахвяруе свой час, хто до нас прыходзіць у госці маліцца, пільнуе нейкіх рэчаў, кожны для нас важны. Прыносіць пончыкі. Таксама нікуды ж без гэтага. І, канешне ж, наконт праграмаў варта заўважыць, што мы стараемся развівацца, і гасцей у гэтым годзе было больш за 80 чалавек. Это шмат. Тым больш для такога маладога радыё і радыё, якое гучыць у інтэрнэце. Гэта значыць трохі абмежавана адносне магчымасці слухання. Яшчэ сваю вспомнила, 80 чалавек, гэта без тых маладых дзяцей, моладзь, якая прыходзіла да нас зусім нядаўна. Быў лагер канікулы з Богам у парафіі святога Максіміляна Марыя Кольба і Яна Евангеліста, мікрараён Кунцаўшчына. Так вось, калі да нас прыходзілі, калі з імі, то 160, можна сказаць. Прыходзілі да нас дзеці, іх было каля 70, там з нечым. Пад 80 чалавек разам з аніматарамі. Змясціліся мы ў студыі, маліліся разам з імі, на двары на таксама сядзелі. Такой у нас цёплы ўспамін быў. Таму, хоць наша студыя малая, магчымасці ў нас не абмежаваныя. Ну так. Дзякую шчыра табе, Алёна, за тое, што вось нейкім чынам падзялілася лічбамі з нашымі радыёслухачамі. І цяпер хацеў бы нейкім чынам папросту ўзгадаць тое, што нас чакае. Гэта планы ці мары? Гэта планы. Гэта канкрэтныя планы, якія мы імкнемся здзяйсняць. Нават не мары. Марыць мы можам шмат, а планы гэта тое, што мы ўжо пачынаем рэалізаваць, робім нейкія крокі. Не ўдалася нам атрымаць карту СМІ у гэтым годзе, і не гледзячы на 3 адмоўных адказа з Міністэрства сувязі. Распавядзіце, калі ласка, чаму варта менавіта карту СМІ?
Што надалі нам на карта СМІ будучыню? дае нам магчымасць дзейнічаць як афіцыяльны сродак масавай інфармацыі. А гэта азначае мець магчымасць зрабіць чарговы крок у атрыманні ліцэнзіі і атрымаць таксама радыёчастоты. Без карты СМІ мы не маем магчымасці дзейнічаць. Мала таго, па новым заканадаўстве мы не зможам таксама вяшчаць і дзейнічаць у інтэрнэце. Таму карта СМІ – гэта абавязковая рэч, якая нам патрэбна. Вось 3 адмоўных адказа было ўжо у міністэрстве сувязі. Працуем далей, ідём далей. Молімся. Вось быў я на размове з міністрам таксама, міністрам сувязі. Быў на гэтай размове разам з нашым арцыпастарам, вось арцыбіскупам Тадэушам Кандрусевічам. Чакаем на ўваход гэтага новага заканадаўства адносне сувязі дзеля таго, каб зноў 4-й раз гэтыя дакументы скласці. Тым больш, што гэтыя дакументы яны злучаны таксама з фінансавымі аплатамі, якія вельмі вялікія ў нашай дзяржаве. І тутай трэба сказаць, што чакае нас таксама яшчэ збор сродкаў, бо на працягу гэтага года эта карта СМІ падаражала. І тут досыць істотна падаражала, і таму тое, што ў нас было, ўжо цяпер не хапае канкрэтна. І нам знову трэба шукаць магчымасці фінансавых дзеля таго, каб даплаціць і знову гэтую карту СМІ атрымаць. Перад тым, як пойдзем далей, спадзімся, што з Божай дапамогай у нас атрымаецца. Гэты план ажыццявіць на наступны год, і мы ўжо будзем 3-й дзень народзіну, 3-й год сустракаць у FM-дыяпазоне і з картай у кармане. Ёсць у нас званочак у студыю. Калі ласка, хвала Христу, вы ў прамым эфіры. Хвала навекі. Спадарыня Ірына з Маладзеччына. Вітаю вас, спадарыня Ірына. Слухаю просто ваши, як сказаць... Падсумаванне. Справаздачу. Слухаю перадачу і слухайте, сэрца замірае ад радасці і думаю, хаця бы шчыра ад усяго сэрца дзякую за імшу і жодзіна, за малітвы, там не толькі імша, можна і за памёрлых малітвы помаліцца. І калі да Маці Божай Фатімскай, гэта моя была такая, як мечта гэта, як это па-беларуску. Мара такая была, што не заўсёды мне атрымоўваецца ў касцёл схадзіць, як я не бачу, а хочацца ўсім сэрцам помаліцца, ну так вот моя мара збылася такая. И годинки помню, тоже моя мара была такая, а теперь вот як не на працы, як вольны час, так можна ўсе малітвы скарыстаць. Ад усяго сэрца дзякую вам. Вам таксама дзякуем. За тое, што тэлефануеце, за адвагу і за тое, што моліцеся разам з намі і за нас. І заўсёды малюся. Я люблю вельмі святароў і вельмі людзей люблю усіх. Дзякуем шчыра. Усіх людзей люблю і жадаю вам, каб як мага лепш у вас усё атрымоўвалася і такія сардэчныя, добрыя, чулыя людзі заўсёды былі ў вас на шляху. Дзякуем шчыра. Дзякуй з Богом, хвала Христу. Хвала навекі. Вось, вяртаючыся да нашай гэтай карты ЗМІ, яна сапраўды неабходная для нашай дзейнасці. І тутай гэта фундамент, на якім мы павінны будзем таксама будаваць. Таму гэта неабходнасць першаплановая, і таму я ёй вось адносне нашых планаў першымі агучыў. Наступная рэч таксама у планах нашых гэта атрымаць афіцыяльны касцёльны дазвол на арганізацыю пры парафіях Беларусі так званых груп сям'і Радыё Марыя. Адкуль такая ідэя? Гэта ідэя, яна нарадзілася трохі раней. Вось, і гэта таксама сусветная міжнародная практыка. Калі пры парафіях ствараюцца невялічкія групы валанцёраў, сімпатыкаў Радыё Марыя, якія адначасова жывуць духоўнасцю Радыё Марыя, марыйнай духовасцю, наступна моляцца за Радыё Марыя, імкнуцца пашырыць дзейнасць Радыё Марыя праз дзейнасць рэкламную, напрыклад, праз тое, што інфарміруюць пра магчымасці слухаць Радыё Марыя. Наступна таксама падтрымоўваюць Радыё Марыя зборам ахвяраванняў на месцах. Вось садзейнічаюць пашырэнню практыкі дзейнасці Радыё Марыя, іначай кажучы, духоўнасці марыйнай у сваёй парафіі, дапамагаючы і пробашу, і самой парафіі. Вось. І тутай дзеля таго, каб яны пачалі паўставаць у нас у Беларусі, дзеля гэтага трэба згода ўсіх біскупаў Беларусі. Таму, напрыклад, мы ўжо прыгатавалі статут сям'і Радыё Марыя, і
на бліжэйшым паседжанні епіскапату Беларусі будзем вось гэты дакумент таксама прадстаўляць ім дзеля таго, каб нешта падобнае арганізоўваць у парафіях. Як гэта будзе выглядаць на практыцы? Ну, на практыцы гэта будзе выглядаць наступным чынам. Гэта будзе перш за ўсё група невялічкая 3 людзей, якія з'яўляюцца аніматарамі групы, вакол якіх будуць адказваць за гэтую групу пры сваёй парафіі, адказваць перш за ўсё перад сваім пробашчам. Вось. Наступным чынам яны будуць уже адказваць таксама за гэту групу перад намі тутай, перад цэнтралю Радыё Марыя, якая знаходзіцца тутай беспасрэдна ў Мінску у Радыё Марыя. Яны таксама будуць атрымоўваць матэрыялы, пачынаючы ад малітоўных матэрыялаў, заканчваючы дзейнасцю пры парафіі літургічнай, іначай кажучы, сустрэчы, малітвы, разважанні, навука і так далей. Гэта такая духоўная фармацыя. Так, гэта духоўная фармацыя, бо перш за ўсё сям'я Радыё Марыя накіравана на духоўную фармацыю. Так як і само Радыё Марыя. Радыё Марыя ўласнасць Марыі, а Марыя што хоча? Каб кожны чалавек прыйшоў да неба, прыйшоў да яе сына. Таму яна заўсёды кажа: рабіце, што вам сын скажа. І вось гэтае памкненне рабіць тое, што скажа Хрыстус, таксама вельмі важна, скажем, зашчапіць пры парафіі. Каб гэтая дзейнасць звычайных людзей была больш актыўная. Чаму? Бо дастаткова паглядзець, што вельмі часта пры парафіях найбольш актыўным з'яўляецца ў нас пробаш. Ну, не ва ўсіх. Не ва ўсіх, але я кажу агульнікова. І цяпер актывізаваць нейкім чынам вернікаў. Чаму? Бо Радыё Марыя тут мае вельмі шмат практыцы і напрацовак. Чаму? Бо гэта радыё вернікаў, гэта радыё валанцёраў. Гэта людзі, актыўныя людзі, якія дзейнічаюць. І цяпер нейкім чынам накіраваць, даць магчымасць ім сказаць, даць магчымасць малітвы і так далей. Не толькі вось так у стане такім, што адзін сюды, другі туды цягне, але менавіта скіраваць гэта ўсё ў адзін бок. Мне здаецца, што гэта дасць магчымасць таксама для касцёла ўзрастаць і для супольнасці парафіяльнай таксама ўзрастаць, узбагачацца. Вось. І мы гэта таксама планіруем у гэтым годзе рэалізаваць. Дай Божа, каб гэта атрымалася. Вось. Наступна ў бліжэйшай будучыні таксама планіруецца наладзіць трансляцыі, і гэта ўжо першыя крокі былі зроблены. Вядома, была размова з ксяндзом пробашчам парафіі святога Яна Хрысціцеля, вось у Мінску, у Серабранцы, каб адтуда таксама ладзіць гэтае набажэнства, імшы і так далей. Вось канкрэтныя крокі ўжо зроблены, бо ўчора наш тэхнік замаўляў уже друт. Вось вітую пару, як кажуць, дзеля таго, каб гэта падцягнуць і там все зрабіць, і праграміраваў таксама гэтыя рэтрансляторы і камп'ютары дзеля таго, каб там падключыць. Учора таксама адбылася моя размова з ксяндзом пробашчам Буцлава. Вось ён таксама зацікаўлены вельмі моцна ў тым, каб была такая магчымасць трансліраваць святыя імшы вось адтуль з нашага нацыянальнага санктуарыя Маці Божай Буцлаўскай. Ён таксама там уже прыкладае намаганні дзеля таго, каб гэта было. Маю надзею, што можа у гэтым годзе нам нават атрымаецца гэта зрабіць. Там жа сцены тоўстыя. А это не важна. Наш Александр і сцены праб'е як трэба. Ну гэта ж каштоўнасць. Не, ну я разумею, пра што вы кажаце, што ўсё можна... Гэта ўсё рэалізуецца. Гэта ўсё рэалізуецца тэхнічна, і не трэба нічого даўбаць, як кажуць, і сцены таксама тут ўжо трохі інакш гэта робіцца. Дастаткова толькі ўзгадаць, што трансляцыю з імшы святой мы рабілі з Александром ужо з Буцлава. Так што нічога новага, толькі трохі больш удасканаліць. Вось, наступнае чынам учора таксама разгаварваў з ксяндзом біскупам Александром Яшэўскім адносне магчымасці наладзіць трансляцыю з Магілёва. Будзем імкнуцца таксама супрацоўнічаць і размаўляць з іншымі нашымі арцыпастарамі, каб у розных дыяцэзіях, прынамсі ў катэдральных касцёлах, былі нашы транслятары дзеля таго, каб трансліраваць святыя імшы. Вось. Наступна, гэта такі вялікі план, які, маю надзею, яшчэ ў гэтым годзе удасца нам рэалізаваць. Гэта план начной адарацыі. Гэта вельмі важная справа ў сувязі з тым, што гэты план быў прадстаўлены і быў паблагаслаўлены самім святым айцом Францішкам.
Вось. І ён Распавядзіце, калі ласка, калі. Вось, гэта маю надзею, што гэта не ў лістападзе, а вось у наступным месяцы снежні так будзе магчымасць 10 снежня рэалізаваць. Гэта была ввогуле ідэя Радыё Марыя Літвы, якая была запрапанавана на агульным сусветным сімпозіуме, каб усе Радыё Марыя зрабілі начную адарацыю, начное чуванне усяго свету на раз. Вось. Пры гэтым прысутнічаў прадстаўнік святога пасаду, і на наступны дзень падчас абеду ён гэта распавёў папросту святому айцу, на што святы айцец в такое захапленне пачаў цікавіцца гэтымі драбносткамі, што гэта такое, чаму і як. Вось, і пасля чаго, пасля таго, як было прадстаўлена, што гэта агульнік святовае, што гэта розныя дзяржавы, розныя грамадства уначы збіраюцца дзеля таго, каб праславіць Хрыста, і гэта ўсё будзе трансліравацца з розных дзяржаў на адно радыё сусветную. Це будзе толькі аўдыо, чи яшчэ толькі гук, ці толькі і відэо таксама? Гэта залежыць папросту ад тэхнічных магчымасцяў. Ці нашых, ці іншых, бо гэта трэба, ведаеце, справа тым, што так, першае, гэта час, які розны. Наступна адарацыя будзе весціся ў касцёлах і таксама розных касцёлах. Пакуль што нам удалася беспасрэдна Украіна, Літва, Латвія, Беларусь, быць можа, Расія яшчэ далучыцца, і таксама далучаюцца ўжо Італія, Германія, Англія. Тутай мы яшчэ гэтую справу будзем абмаўляць адносне магчымасцяў тэхнічных і таксама беспасрэдна касцёльных магчымасцяў гэта ўсё. Бо гэта вялікая праца, перш за ўсё, тлумачаў. Бо матэрыялы трэба будзе высылаць і на розныя мовы тлумачыць і так далей, і так далей. Вось. Таму, прынамсі, вось у гэтым месяцы, калі мы запланавалі, нашы вось тутай мясцовыя радыё, скажам так, суседзі, вось мы хочам гэта распачаць беспасрэдна. Благаслаўленне святога айца мы на гэта ўжо атрымалі. І гэта вось такая, перш за ўсё, духоўная частка, якая, маю надзею, падтрымае развіццё нашага радыё. Гэта такі планы, якія канкрэтныя планы, якія мы маем надзею рэалізаваць. Скажыце, калі ласка, вы так ўсё прыгожа пра гэта кажаце. Ёсць у мяне такое адно пытанне, а чаго не хапае? На Радыё Марыя? Сястры. Манашкі. Вось, ведаеце, тут так сапраўды я як дырэктар магу вельмі шмат распавесці адносна таго, чаго нам не хапае. Але ведаеце, гэта не хапае, не перашкаджае нам нейкім чынам дзейнічаць. Бо заўсёды хацелось бы як мага лепей. Але гэтыя недахопы таксама ствараюць такое асяроддзе, ствараюць такую плашчызну на дзеянні Духа Святога. Бо калі ўсяго хапае, то чалавек, скажам так, забяспечаны нейкім чынам пакладае надзею ў сабе. Мне заўсёды ўзгадваецца тая малітва Святога Пісання. Пане Боже, вось, не давай мне багацця, каб я не сказаў адносне таго, што гэта я. І не давай мне бядоты, каб я не пайшоў красці. Вось. Таму, вось, перш за ўсё, мне здаецца, не хапае такой персаналізацыі ў нас з боку сясцёр, манашак. І учора ўжо былі першыя крокі, размаўляў з сястрой назарытанкай. Вось. Яна сказала, што праз 3 дні яна будзе размаўляць правінцыяльнай, ад нас патрэбна перш за ўсё афіцыйны зварот. Вось, і маю надзею, што нам удасца захвоціць сястру, якая таксама прыйдзе і укладзе трохі больш духоўнасці такой марыйнай, жаночай, хацеў сказаць. Вось, марыйнай. Наконт жаночай у нас тут 3-4 жанчыны. Веру. Але, ведаеце, ты сама добра ведаеш, наколькі ў табе не хапае часу дзеля таго, каб проста тутай нават маліцца. Бо у нас, я павінен сказаць так, даражгенькія нашыя радыёслухачы і тых, хто нас глядзіць. 3 чалавека вядуць і цягнуць на сабе ўсё радыё. Усе праграмы, ўсё тое, што адбываецца, інтэрнэт, сацыяльныя сеткі.
Таму праца 10-12 гадзін у хаце праца, усюды праца, увесь час праца, служэнне. І таму, ведаеш, мне здаецца, што ты павінна задаволена быць з таго, што хтосьці. Я наадварот, я цешуся, не магу того дачакацца, але у мяне ёсць такі пунктик, ну калі так уже суперасабіста казаць, я стараюся дзверы зачыніць і пра працу забываць, тому што праца працай, адпачынак адпачынкам, час для Бога, асабістыя справы, ўсё павінна быць у меру у хрысціяніна. Вось, а тут і сястра... Увогуле ва ўсіх. Так, а тут сястра, якая прынясе сваю духоўнасць таксама, скажем так, і ўводзе ў гэта больш, маю надзею, што ўводзе ў гэта больш ахвярна ў сувязі з тым, што яна прызначана дзеля гэтага. Яе жыццё прызначана дзеля гэтага. Абвяшчэнне Божага Слова, абвяшчэнне Божага валадарства, сведчанне аб Богу з самім сабою, сваім жыццём, штодзённасцю, кожнай хвілінай. І гэта таксама узбагачвае, робіць магчымасцяў больш. Таму маю надзею, што удасца нам гэта вось рэалізаваць гэты персанальна, і ў мяне жаданне такое таксама ёсць. Вось. Другое жаданне актывізировать, актывізаваць, неважна, нашых арцыпастараў. Вось, каб яны часцей заглядалі, часцей размаўлялі, часцей казалі, прыязджалі сюды, мелі магчым, бо ёсць такая магчымасць. Ну, але час, ёсць такая рэч, час абмежаваны. Я ведаю, бо заўсёды, як прыхажу, заўсёды ўсё хацелі бы, але вось час заўсёды клопат знайсці. Але маю надзею, што, ёсць вельмі важныя справы, ёсць менш важныя справы, і што наша справа Радыё Марыя будзе вельмі важнай для іх. Ну што ж, напрыканцы нашай размовы, час у нас ужо ляціць вельмі і вельмі хутка. Я запрашаю разам з нашымі радыёслухачамі памаліцца. Памаліцца за Радыё Марыя, за радыёслухачоў і за нашу будучыню. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Тваёй абароне аддаёмся, святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленая, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Няхай вас благословіць Бог усемагутны Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Трывайце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Дзякуем усім нашым радыёслухачам. Нагадаю, што сёння Радыё Марыя святкуе свой другі дзень народзінаў. І як казалі нашыя госці, нашыя валанцёры, радыёслухачы, няхай з кожным годам развіваемся, пашыраемся яшчэ больш і больш. У студыі у нас была такая невялічкая справаздача ў прамым эфіры з ксяндзом-дырэктарам Александром Уласам. Я вядучая Алёна Кот. Развітваемся, віншуем усіх з сённяшнім днём, сённяшнім святам. Хвала Хрысту. Хвала Хрысту. Вы слухаете Радіо Марія.